Автобус накіроўваецца па маршруце нумар 35. Плошча Савецкая. Добрый дзень, шановнае гаспадарства. Гэта падкаст «Утульны горад» і страшэннае рэха. Мусіць быць, таму што сёння мы са спадаром Андрэем Вазьянавым сустракаемся ў Віленскім беларускім музеі імя Івана Луцкевіча. А дзе ж яшчэ нам сустракацца дзеля размоў пра беларускую мову ў беларускіх жа гарадах. Добрый дзень, спадар Андрэй. Добрый день, спадарня Дар'я. Выдали просто все наши яўкі, паролі, месцазнаходжання. Мусіць, мы тут апошні раз уже сустракаемся і будзем недзе мяняць месца дыслакацыі. Я ў нейкім увогуле выпуску сказала нават наш дакладны адрас, на якой вуліцы мы знаходзімся. Таму хацелі б нас ужо знайсці, ўжо б знайшлі, я так думаю. То правда. Аматары беларускай мовы, каб паслухаць наш запіс проста нажывую. Вось, увогуле пра беларускую мову. Чаму я вас запрасіла? Таму што нядаўна вы прадстаўлялі свой аналіз сітуацыі беларускай мовы раптам у Вільні, пра тое, што яна тут з'явілася. Увогуле, я так для сябе запомніла, што спадар Андрэй пра беларускую мову ў гарадах, можна яго неяк запрасіць і дапытаць. А скажыце, калі ласка, што там была за гісторыя, навошта вы аналізавалі моўную сітуацыю у Вільні раптам у кантэксце беларускай мовы? Было такое мерапрыемства да Дня волі, мне падаецца. Да Дня волі, да, нават не да Дня роднай мовы, а да Дня волі было мерапрыемства у Еўрапейскім гуманітарным універсітэце, і мяне запрасілі з такой фармулёўкай: штосьці раскажыце пра беларускую мову. І на самай справе гэта мне нагадала некую такую ситуацию з 2000-х, да, калі тебе кажут: ой, вот у меня тоже там есть одна знакомая девочка, она тоже говорит на белорусском языке, надо вас познакомить. Я як бы подумал: окей, что я могу зрабіць со своим антропалагічным бэкграундом? Я просто собрал такие нотатки и назиранні моўнай практыкі ў Вільні, тому что Вільнюс — это город такі гістарычна шматмоўны, і тут якраз гэтая ситуация, калі люди размаўляюць не на адной, а на некалькіх, она абсолютно звычайная. Тут так бывае не заўжды. Тут, мне здаецца, гэты статус ён і не аспрэчваецца, просто вось горад так жыве. У некаторых месцах наадварот, да, прынята ўсё на адной мове, гэта таксама ніяк не аспрэчваецца. А ёсць гарады, якія балансуюць паміж гэтымі становішчамі. І я думаю, што некаторыя беларускія гарады, яны вось так балансуюць паміж аднамоўнасцю і шматмоўнасцю, двумоўнасцю і гэтак далей. Калі казаць пра двумоўнасць і аднамоўнасць, у мяне першая думка была кшталту: беларускія гарады балансуюць паміж выключна расійскамоўнасцю і расійскамоўнасцю з нейкімі шматушкамі беларускай мовы. Увогуле, яшчэ мяне натхніла на гэтую тэму размова з маім аднагрупнікам, які з Узбекістану, і вось ён ляцеў у Вільню упершыню з перасадкай у Менску. І вось ён выйшаў з Менскага аэрапорта, з нацыянальнага аэрапорта, паехаў у Менск, каб там перасесці на аўтобус. І вось мне распавядае: я еду, і ў мяне адчуванне, можа, я не на тым прыпынку з самалёта выйшаў, можа, гэта Масква, чаму ўсё па-расейску. У нас як бы ва Узбекістане таксама моўная сітуацыя, не тое, каб лепшая ў бок нацыянальнай мовы. Але, прынамсі, усе шыльды сапраўды на узбецкай мове. Што з вамі, з беларусамі, не так? Вось у мяне пытанне: што ж з намі, з беларусамі, не так? Калі казаць пра моўную сітуацыю, да, яна вось такая спецыфічная у Беларусі у параўнанні з іншымі постсавецкімі краінамі, напрыклад. А чым спецыфічная? Ну, тым, што большасць насельніцтва размаўляе не на тытульнай мове, не на беларускай, а на расійскай, але пры гэтым ёсць разбежка, да, неадпаведнасць паміж ідэнтыфікацыяй сваёй роднай мовы і актуальнай моўнай практыкай. То бок у нас вось правялі на сваю бяду перапіс насельніцтва ў 2019, і цяпер ужо не адмажешся. Мы ведаем, што у нас 85% насельніцтва сябе ідэнтыфікуюць як беларусы і беларускія, 54% насельніцтва сваёй роднай мовай назвалі беларускую. А з гэтымі лічбамі, яны досыць важныя. Далей ідуць пытанні пра моўную практыку, якая далёка не заўсёды адпавядае таму, што людзі там пра сябе ў анкеце указалі.
і яна не заўсёды ідэнтычнасці адпавядае, то бок людзі могуць там сябе ідэнтыфікаваць як ім уздумаецца, але у горадзе, дзе яны жывуць, ёсць пэўныя правілы, і іх парушаць або не прынята, або нават небяспечна. Тут я думаю, што пытанне бяспекі, яно таксама досыць важнае. Я не ведаю, у якіх яшчэ сітуацыях на постсавецкай прасторы ужыванне дзяржаўнай мовы можа быць небяспечным. Акрамя сітуацыі адкрытай вайсковай акупацыі, канешне, ва ўкраіне, ва акупаваных частках яе таксама размаўляць па-ўкраінску можа быць небяспечна. Але ў нас фармальна такой адкрытай акупацыі паўнафарматнай як бы няма, але за беларускую мову пры гэтым можна сесці ў турму. Або быць дыскрымінаванымі ў розныя спосабы, і тут проста кніжка «Мова 404». Мова 404 — гэта кніга аўтарства Аліны Нагорнай, актывісткі, якая сабрала суцэльны зборнік гісторыі дыскрымінацыі беларусаў і беларусак з-за таго, што яны беларускамоўныя. Гэта такі каштоўны зборнік рэальных кейсаў дыскрымінацыі. І гэта спецыфіка. І гэта тое, што з беларусамі і беларускамі не так, у тым сэнсе, што не з імі унутрана нешта не так, або не толькі і не столькі з імі там унутрана нешта не так, але і умовы іншыя. Наконт перапісу 19-го года я магу прыгадаць дзве вясёлыя сітуацыі. Калі я была ў бабулі з дзядулем, і да нас прыйшла гэтая дзяўчынка з перапісу насельніцтва, і вось яна ў майго дзядулі пытае: «Какой язык считаете родным?» І мой дзядуль адказвае: «Які? Рускі, канешне, які яшчэ?» Гэта да пытання таго, на якую мове ты рэальна размаўляеш, і то, як ты гэтую мову ідэнтыфікуеш. З іншага боку, я, якая адказвала на ўсе гэтыя пытанні ўжо ў сваім універсітэце, я, не карыстаючыся беларускай мовай на той момант нідзе, акрамя пар беларускай мовы, адказала, што я лічу сваёй роднай мовай беларускую. Вось таму што моя такая прынцыповая палітычная пазіцыя была кшталту. Я магу гэтай мовай не карыстацца, але мой унёсак у гэты перапіс будзе такім, што я лічу сваёй роднай мовай беларускую. Мне падаецца, што ў нашых вёсках, дзе, якая там да халеры руская мова, там невядома, якая мова насамрэч. Напрыклад, тое, што не Палесе, то, зразумела, хутчэй за ўсё можна ідэнтыфікаваць як беларускую мову. Тое, што на Палесе, гэта ўвогуле нешта сваё асаблівае, можа быць мікрамова ці нешта яшчэ, і гэтыя людзі таксама могуць адказваць на пытанне ў анкеце, што моя родная мова расійская. Вось гэта тая сітуацыя, калі нельга быць па-за палітыкай, таму што менавіта палітычная сітуацыя ўплывае на тое, як ты там што ўвогуле ідэнтыфікуеш унутры сябе. Мне здаецца, тут яшчэ важна, што ў беларускіх вёсках там, можа, і не размаўляюць на мове, якая літаратурна будзе адпавядаць крытэрыям літаратурнай беларускай мовы, але расіяне не размаўляюць ні на трасянцы, ні на суржыку. Усё, што адхіляецца ад стандартаў рускай літаратурнай мовы, ўжо будзе не расійскім. Тут я мушу ўставіць свае 5 лінгвістычных капеек і ўдакладніць, што у Расіі таксама ёсць свае гаворкі, як то паўночныя, паўднёвыя, якія заўгодна яшчэ, і гэта ўсё яшчэ рускія гаворкі. То бок не ўсё, што адкранаецца ад літаратурнай нормы, з'яўляецца іншай мовай. Але тут маецца на ўвазе менавіта тое, што калі б не беларуская мова, калі б не ўкраінская мова, гэтых феноменаў суржыку і трасянкі ўвогуле б не існавала, суадносна гэта ўсё яшчэ беларускі ці ўкраінскі нацыянальны феномен, і ў гэтым сэнсе так, гэта ні ў якім разе не дыялект расійскай мовы. І ў гэтым сэнсе яно сваё. І трасянка свая, родная, і суржык свой рідны. Думаю, што і адбываецца зараз пераасэнсаванне стаўлення да іх, да суржыка і трасянкі. Ёсць такое, і ўвогуле, калі мы зараз з вёсак вернемся ў гарады, калі я успамінаю, як выглядае горад Гродны, і яшчэ ў мяне ёсць мае тайныя карэспандэнты, якія мне таксама дасылаюць інфармацыю пра тое, як выглядае горад Гродна, увогуле, дзе я магу менавіта пабачыць беларускую мову. Раптам ёсць нейкі плакат на беларускай мове, напрыклад, тая сацыяльная рэклама, я памятаю, «Радзіма», «Мама», вось гэтая «Любіш маму», я памятаю, была такая весела сацыяльная рэклама на білбордах, гэта ўсё весела-весела. Ад часу да часу хтосьці выкарыстоўвае
у рэкламных кампаніях беларускую мову. Зараз, напрыклад, па ўсім Гродні вісяць білборды Вока ТВ. Яно ўсё ж такі Вока ТВ, а не Глас ТВ. Гэта таксама трэба заўважыць. Усё, што там напісана па-расейску, але назва менавіта беларуская. Як, напрыклад, з дзяржаўнай сеткай крамаў «Родны кут», які называецца «Родны кут», нягледзячы на тое, што ўнутры таксама ўсё па-расейску, акрамя размоў з спадарай прадаўшыцы, якія вось якраз на трасянцах, хутчэй размаўляючы на літаратурнай расійскай мове. І ад гэтага таксама ўзнікае пэўны дысананс, калі беларуская мова становіцца нейкім такім архаічным атрыбутам, як то арнамент, кшталту таго, што ну так, гэта наша этнічная, нацыянальная, гэта нейкая мова, якую мы выкарыстоўваем, каб паказаць нейкую сувязь з фальклорам і традыцыяй, але не тое, што мы выкарыстоўваем штодзённа. Адна з функцый моў, наколькі я памятаю з філфака, менавіта камунікатыўная адна, але не адзіная. І такое адчуванне, што менавіта з камунікатыўнай функцыяй ёсць пэўная праблема. У беларускай мовы ў Беларусі зараз функцыя больш сімвалічная, напэўна. Але, дарэчы, калі мы кажам сімвалічная, гэта не роўна архаічная. Так. У плане, што, мабыць, якраз такі сучасную функцыю сучаснай беларускай мовы, тыя, хто вырашае, на якой што будзе мове, яны бачаць гэтую функцыю беларускай мовы дэкаратыўнай, так, упрыгожанне такое. Вот украшэнне нашага праздніка жыцця. Гэта сапраўды таксама важна у плане, што калі у нас указальнікі па-беларуску, калі у сталіцы прыпынкі абвяшчаюцца па-беларуску і маршрутаўказальнікі па-беларуску, гэта пазначае прастору, гэта яе маркіруе, гэта маркіруе яе як беларускую. Там усякія шыльдачкі, да, яны таму важны, што яны нам нагадваюць, на якой мы тэрыторыі знаходзімся. Калі вось гэтая славутая мяккая беларусізацыя пачалася, да, наша... Мяккая беларусізацыя — гэта такая палітыка беларускіх уладаў прыблізна з 2014 па 2019 год, калі беларускай мовы і культуры станавілася больш у публічнай прасторы і не так моцна ціснулі на ўсякія нацыянальныя ініцыятывы. Во многом пачалася менавіта з перакладу вось навігацыі. Да, прычым гэта сімптаматычна, што беларусізавалі вельмі мякка, што ж мякчэй няма куды, у першую чаргу гістарычныя цэнтры гарадоў. У Менску па-беларуску шыльды на пачатку з'явіліся у верхнім горадзе, у траецкім прадмесці, на раманаўскай слабадзе, то бок у такіх месцах турыстычных, дзе на самай справе іншаземцаў больш, чым у іншых месцах Менску, але гэта такое і сабе нагадаць, што мы ў Беларусі, але яшчэ і іншым нагадаць, што яны тут вось за мяжой. Можа, гэта не камунікатыўная функцыя, але яна значная функцыянальна. Могу сказаць, што ў Гродні тое ж самае, менавіта ў старым горадзе, у месцах масавага скопішча турыстаў, там паўсюль беларускамоўныя гэтыя шыльдачкі. Зноў жа, не пра бізнес-гаворка, бізнес там, што называецца it depends, вельмі залежыць ад таго, што там сапраўды прадпрымальнікі бяруць у якасці сваёй мовы і якія рызыкі яны на сябе пры гэтым бяруць. З іншага боку, у спальных раёнах сітуацыя такая, што гэтыя шыльды, назвы вуліц, яны могуць быць, якую мою павесілі, на такую павесілі. Калі там павесілі гэтую шыльдачку яшчэ ў 1974 годзе і там напісана вуліца Садакова, то што ж яе ўжо мяняць? Ну, няхай і будзе Садукова, ці як там, ну, уліца, а не вуліца. Якая розніца? Прыблізна так гэта выглядае, і я яшчэ ўспомніла важны аспект наконт гэтай ўсёй дэкаратыўнай функцыі, дзе сапраўды ў беларускіх гарадах, у Гродні, менавіта сустракаецца беларуская мова. Па-першае, гэта ўсякія крамачкі, якія зараз збольшага зачынены, але недзе яшчэ цепляцца жыццё. Гэта ўсякія такія этна-рамесныя рэчы, нешта там з нацыянальнай сімволікай, з арнаментам. Як правіла, ты туды заходзіш і з табой пачынаюць размаўляць па-беларуску. Калі ты зусім не ў зуб нагой, ну, то могуць перайсці на расійскую. Хутчэй за ўсё, яна і будзе называцца неяк там па-беларуску якая-небудзь крамачка-вясёлка. Там будуць і цэтлікі ўсякія і ўсё што заўгодна, і назвы тавараў менавіта па-беларуску. Што яшчэ цікава, ва ўсякіх установах культуры таксама. Гэта такое, то, што можна. Так. Да, я проста думаю зноў, да, што ў Менску таксама, я прыгадаю нават, ну, сходу, да, пару такіх месцаў, і вось ім можна быць беларускамоўнымі, пры гэтым
не быць аўтаматычна там да экстрэмізму ўсякага залічанымі. Так кшталту таго, што ну вы там гаршушкі свае лепіце, ну і ляпіце. Ну так, ад Гродна якраз у мяне былі, мяне тады ўразіла, што вось кава па-паўстанцку фігуравала у меню. Да, і ў цэлым не было адчування, што ёсць патрэба ў беларускамоўнай кавярні, таму што мяне паўсюль разумелі па-беларуску, і было адчуванне ад самого горада, што ну там гэта ок, і што на цябе не будуць ну так глядзець, як на некага іншаземца. Вось. У там некаторых іншых абласных цэнтрах было крыху такое адчуванне, вось, і не хочацца таму іх тыкаць пальцам, але Гродна ў гэтым сэнсе адрознівалася. Вось, мне здаецца, што калі мы кажам, ай, беларускамоўная кавярня, ну, гэта сумна, што ёсць патрэба ў беларускамоўнай кавярні, якая будзе такая нішавая. Было б здорава, каб усе ну, кавярні дапускалі да, выкарыстанне беларускай мовы без некай асаблівай рэакцыі на яе. Ай, ну, па-беларуску і па-беларуску, да, чому ж у Беларусі. В прынцыпе, і мы пыталіся, я нават помню, што ў Мінску канца 2010-х можна было ўжо прыкідацца, што ўсе кавярні да, беларускамоўныя. То бок быў пэўны момант, мне так здаецца, ўжо годзе ў 2019-м, калі ну, вось троху ўжо было зашквар не разумець для афіцыанта там беларускую мову, і ўсе неяк так сіліліся зразумець. Беларускамоўныя людзі, яны ж не зверствуюць, да, калі яны бачаць, што цяжка суразмоўцы, але суразмоўцы стараюцца, да, то абсалютная большасць людзей пяройдзе на тую мову, на якой яны могуць, бо ўсё ж наша руская, як правіла, лепш за беларускую мову нашых небеларускамоўных суразмоўцаў. Мне чамусьці ўспомнілася ці то байка, ці то сапраўдная гісторыя спадара Вінцука Вячоркі, якую ён вельмі любіць распавядаць пра воцат. Як ён прыйшоў у краму і спытаў у дзяўчынкі, дзе тут у вас воцат. Вось, і дзяўчынка зусім разгубілася і амаль заплакала. Воцат, гэта, канешне, цяжка. Ні ачетто бальзаміку тут не дапаможа, ні эйсід, ні ўсе астатнія, практычна ўсе еўрапейскія мовы, у якіх гэта слова таго ж корня. Вось тут цікава, да, як мы не пазнаем беларускае слова, таму што яно адрозніваецца ад расійскага, але яно ж пры гэтым больш падобнае на адпаведнае слова у амаль усіх еўрапейскіх мовах. З іншага боку, фанаты гурта Ляпіс Трубецкой мусяць. Дарэчы, зноў жа руская назва і спасылка да рускага твору, але беларускі нацыянальны гурт Ляпіс Трубецкой, вось у песні Freedom Беларусь у іх ёсць радочкі пра воцат на вочы ліецца з нябёс, гуляць у хакей наш казачны лёс. Воцат на вочы ліецца з нябёс, гуляць у хакей наш казачны лёс. Таму, калі вы адданыя фанаты пры гэтым ніколі не гуглілі, што ж гэта такое воцат, то гэта дзіўна. Там, відаць, быў іншы выпадак. Але песні, да, у цэлым, і музыка ў горадзе – гэта досыць значная такая частка лінгвістычнага ландшафту. І это не я придумаў зараз гэты панятак лінгвістычны ландшафт. Даследаванні, да, ёсць прысвечаныя таму, як розныя мовы прадстаўленыя ў гарадской прасторы. І гэта і нейкі фізічна, да, існуючыя надпісы і шыльдачкі, але і гукавы ландшафт, канешне ж, гэта частка гэтага лінгвістычнага ландшафту, таму што ёсць тое, як людзі размаўляюць, і ёсць тое, што яны, напрыклад, пяюць, і што грае, да, якая музыка грае. Адпаведна, гэта ну, таксама мае нейкі там функцыі. І, дарэчы, калі ўвогуле мы кажам пра горад, то ёсць выпадкі, калі вельмі адрозніваецца пісьмовая частка гэтага ландшафта, да, пісьмовы слой і вусны слой. Бываюць, да, напрыклад, гарады, дзе ўсё будзе напісана на дзяржаўнай мове, але Ташкент. Размаўляць будуць большасць па-руску. Ташкент, да, а я вось пра Даўгавпілс думаю. Да, таму што там будзе па-латышску, але пры гэтым асноўная мова вуснай камунікацыі руская. Да, такое вось бывае. Бывае, вось як на Мальце, напрыклад, было, усе мясцовыя між сабой размаўляюць па-мальтыйску, але збольшага ўся камунікацыя па-ангельску. Здаецца, да, была такая цікавая дэталь, што ў аўтобусе
абвяшчаюць наступны прыпынак, да, голасам па-мальтыйску і па-англійску, але піша гэты бягучы рядок толькі па-англійску. То бок, калі, напрыклад, у чалавека ёсць парушэнне слыху, то ён мусіць ведаць ангельскую, каб... Бо яна там другая дзяржаўная. А вось да чаго даводзяць гэтыя вашы другія дзяржаўныя мовы. Тым часам так. я успомніла, як... Імперскія ўсякія. Так. Як на вуліцы Савецкай таксама у 20-м годзе у нядзелю якраз памятаеце файную традыцыю нядзельных акцый? Я памятаю. Вось, калі ўжо не было нядзельных акцый, але прадстаўнікі МУЗ усё яшчэ хваляваліся, што раптам гэтыя акцыі ўзнікнуць і патрулявалі там на цэнтральнай вуліцы. Я памятаю гэтых музыкаў, якія звычайна спяваюць на вуліцы Савецкай. І я просто памятаю гэтага хлопца, які такі грай, спявай і азіраецца. Просто вось ён грае на гітары, і ён азіраецца, ці не ідзе там які-небудзь прадстаўнік адмысловай арганізацыі. Гэта да пытання да песняў, што сапраўды нашыя музыкі, вось колькі я сябе памятаю у Гродні, яны маглі граць або беларускія амаль народныя песні, то бок НРМ і Ляпіс. Наві бэнд потым з'явілася ў рэпертуары. Маглі граць каверы на Металлику ці Нірвану, але ніколі там не гучаў які-небудзь Газманов. Я себя чувствую здесь как дома. Вось не было Газманова. Не было. Пэўна, і ў Мінску таксама не прыгадаю такога. Раз мы ўжо пачалі размаўляць пра ўсякіх прадстаўнікоў і прадстаўніц культуры, яшчэ якія ёсць агламерацыі беларускай мовы ў Гродні, дык гэта якраз установа культуры, таму што мы праходзім у музей, у стары замак, і нас там на касе спаткае беларуская мова, і касірка да вас звяртаецца па-беларуску ў першую чаргу. Потым, калі яна разумее, што вы расійскі турыст, яна можа прайсці на расійскую, але не вельмі ахвотна, скажам так. Экскурсаводы выдатна валодаюць беларускай мовы, звычайна ў любым музеі яны праводзяць менавіта экскурсію па-беларуску, але потым яны здымаюць сябе гэты касцюм экскурсавода і ідуць замаўляць каву зноў па-расійску. Ну, таму што навошта прыцягваць да сябе залішнюю увагу, бачыце як? Вось вы кажаце, што на вас ніхто не глядзеў дзіўнавата за тое, што вы размаўляеце па-расійску. Размаўляеце па-беларуску, канешне, мела я на ўвазе, адбылася агаворка па Фрэйду. Але, людзям неяк няёмка ўсё адно. Я, можа, яшчэ не ў кожным месцы, да? То бок ходзіш больш-менш у адны і тыя ж заклады, і недзе цябе ўжо ведаюць, а потым, як прыйдзеш у некае незнаёмае, то там уже яшчэ і падумаеш, на якой сказаць. Цікава. Тады гэта не ўспрымалася, можа, з такой увагай, у плане, што я, напрыклад, не ўспрымаў гэта з такой увагай. Ёсць яшчэ, акрамя музеяў, такія установы культуры, як то тэатры. Калі вашу трупу не разагналі, то вы можаце паспрабаваць усё яшчэ ставіць спектаклі па-беларуску, напрыклад, тэатр лялек. Я спадзяюся, я не прыцягну да іх залішнюю непажаданую увагу, але ў іх рэпертуар, прынамсі, напісаны па-беларуску, і спектаклі таксама мусяць адбывацца па-беларуску. І я не ведаю, на якой мове паміж сабой размаўляюць акторы ў жыцці, але прынамсі, калі ты умееш прамаўляць на памяць вялізныя кавалкі з Быкава, то мусіць ты валодаеш беларускай мовай у дастатковай ступені. Са сферы культуры, або музейнай, яшчэ ёсць такі нюанс, што часам гэта функцыянуе як ніша або гета, у якой загналі мову, і у якой вось гэта загончык, у якім можна па-беларуску. Гэта вось давайце фальклорныя спевы, гэта вось усё абмяркуем па-беларуску. А калі мы хочам паразмаўляць па-беларуску, да хаця бы проста пра каву і какаву і капучына, то вось ужо чамусьці трэба на іншай мове. Або калі мы хочам там пра навуку паразмаўляць ці нешта такое. Вось зараз ёсць здораўскі такі зін «Памылка», які, уласна, расказвае па-беларуску пра фізіку і хімію і астраномію і іншыя всякія дакладныя навукі. І тут я проста думаю, што часта трэба рабіць покерфейс, каб беларуская ўспрымалася нармальнай і руціннай і звычайнай, якраз такі не рабіць гэтага вялікай падзеі. Іначай яна ж так і застанецца тады экзатычнай некай. Ой, як вы прыходзіце, размаўляеце па-беларуску, дзякуй вам за гэта. Быў жа нядаўна гэты мем. Ой, у вас такой красивый русский язык. Наверное, вы учительница русского языка. Сама я русским языком не пользуюсь, сам, и детей не учу, вдруг смеяться будут, над ними. Но очень красиво.
Калі мы ўжо дойдзем до такой ступені, мне цікава. Ну, я спадзяюся, што ніколі, у сэнсе, што чаму апускацца да прыніжэння нейкіх іншых моваў, калі варта проста звяртаць больш увагі на беларускі кантэнт. Кажучы пра горад і гарадскую прастору, я думаю, што шматмоўе гэта куды больш павагу некую дэманструе, чым проста ўсё пазамяняць, пазафарбоўваць шыльдачкі, не ведаю, там на нейкай мове, ўсё толькі пакінуць па-беларуску. Двумоўныя шыльды, двумоўная там розная інфармацыя. Гэта ў цэлым пра інклюзію, і здорава, калі большая частка розных усякіх аўдыторый можа штосьці зразумець, што напісана. Тут, канешне, усе гэтыя нядаўнія новаўвядзенні там з Забарона беларускай лацінкі. Яны на самай справе дысфункцыянальныя, мне здаецца, таму што складана ўявіць сабе хаця б адну аўдыторыю, хаця б з адной краіны, каму стане лягчэй чытаць такім чынам. Ну, то бок, калі транслітаруецца не лацінкай, а лацінскім алфавітам без даданых літараў, па ідэі, як бы, гэта вось англасаксонцам тым самым, мусіць быць лягчэй. Але якая колькасць іх прыязджае ў параўнанні з колькасцю людзей з Латвіі, Літвы і Польшы, дзе якраз такі выкарыстоўваюцца алфавіты на лацінскай аснове, але з даданымі літарамі. Беларуская лацінка вельмі функцыянальна зручная, это не толькі таму, што гэта там аўтэнтычна і прыгожа, і нам падабаецца, і робіць нас больш заходнімі. Яна, сапраўды, досыць функцыянальная. Слухайце, я зараз зразумела, што, магчыма, галоўная агентэса усей гэтай заходняй разведкі, гэта спадарня Бондарава, якой ад пачатку не спадабалася вся гэтая тэма з беларускай лацінкай, якая менавіта настойвала, каб яе пазамянялі. Вось пазамянялі на адпаведнасці ангельскаму правапісу. І хто тут пасля гэтага засланы казачок? Мне здаецца, што мы калі такім чынам інтэрпрэтуем усякія такія змены, то мы падразумляем, што там ёсць некая экспертнасць і некае цэльнае разуменне, навошта гэта робіцца і якім чынам гэта будзе ўплываць на грамадскую свядомасць і гэтак далей. Але ж ёсць верагоднасць, што гэта некая непаслядоўная сукупнасць асобных крокаў. Сёння зрабілі так, заўтра зробім па-іншаму. Я тут даўно глядзеў такі фільм латвійскі, ён пра адзін латгальскі гарадок. Латгалія — гэта этнаграфічны рэгіён, культурны рэгіён Латвіі, это ўсходняя Латвія. І вось там ёсць тое, што хтосьці называе латгальскімі дыялектамі латышскай мовы, хтосьці называе гэта латгальскай мовай, адрозніваецца досыць моцна. Ёсць, дарэчы, цікавыя падабенствы з беларускай мовай, хаця гэта мова балцкая, латгальская, але такія словы, як каб і ці, якія па-польску, па-украінску, па-руску будуць па-іншаму, а вось па-латгальску так, як па-беларуску. Вось, гэта вельмі цікавыя штукі. І ў гэтым фільме паказваецца гісторыя таго, як маленькі гэты гарадок па-латгальску называлась Пілсета-Піупес, то бок гарадок каля ракі. І вось там паказваецца якраз, як шыльдачкі гэта зафарбоўвалі. На пачатку было па-латгальску напісана, потым у 34-м пачалася дыктатура Ульманіса ў Латвіі. Карліс Ульманіс — гэта быў такі прэм'ер-міністр незалежнай Латвіі, а Латвія, дарэчы, была незалежнай у міжваенны перыяд. Толькі ў 34-м годзе адбыўся пераварот, і ён захапіў уладу, разагнаў парламент, пазакрываў усякія незалежныя СМІ, і ў 36-м годзе абвесціў сябе прэзідэнтам замест таго прэзідэнта, тэрмін паўнамоцтваў якога якраз скончваўся. А яшчэ ён абвесціў сябе бацькам нацыі. А яшчэ, калі прыйшлі савецкія войскі, ён сказаў, што класна ідуць сябры. Можа быць, вам гэта нешта нагадвае. Але гэта не мая зона адказнасці. Там усё зрабілі так, як у рызе на стандартнай латышскай. Потым прыйшлі немцы, і ўсё зафарбавалі на нямецкую і гатычным шрыфтам. Потым прыйшлі саветы, і стала это уліца Сталіна, і
напісана там усё было па-руску. Вось это вельмі такі нейкі яскравы прыклад таго, як шыльдачкі часта аказваюцца толькі такой паверхняй, якую можна хутка памяняць, і вось сёння яны такія, заўтра яны іншыя. Тут з аднаго боку не трэба забывацца, што яны важныя, яны нешта дэманструюць і нейкі пасыл робяць, але з іншага боку трэба не забываць, наколькі яны недаўгавечныя, і што яны не вызначаюць тое, як мы размаўляем і як мы думаем. І яшчэ яны сёння не вызначаюць тое, які мы контент спажываем. Я чамусьці шмат думала пра Кіеў перад тым, як мы з вами пачалі размаўляць. Справа ў тым, што я ў Кіеве была апошні раз, крайні раз, я спадзяюся, у 2014 годзе. І я не ведаю, ці тое, што я ўспамінаю, гэта нейкая мая дзіцячая рэтраспекцыя, ўсё насамрэч было не так, ці гэта сапраўды было так. Карацей, што я ўспамінаю, што ў Кіеве было вельмі шмат надпісаў украінскай мовай. Больш за тое не тое, што надпісы нейкія там камандна-адміністратыўныя, так, а нават рэкламы там які-небудзь. Київстар з думкою про вас. Нягледзячы на тое, што там гэтай украінскай было ў параўнанні з Беларусю і беларускай даволі шмат, то бок вось у вас тут, нават калі расійскія серыялы мы паказваем, там ёсць субтытры, вось ёсць контент, які нейкі па-украінску, тут ёсць кніжкі па-украінску, тут нейкія шыльды па-украінску. А ўсё адно увесь горад застаецца расійскамоўным, нягледзячы на тое, што яны таксама ездзяць у метро і чуюць, гэтая станцыя Левобережна. Кожны, тут памылілася, пэўна. Левобережна. Так, Левобережна. Кожны дзень, нягледзячы на гэта, яны ўсё адно як бы размаўляюць па-расійску. І стаў Кіеў больш украінскамоўным, наколькі я разумею, ўжо пасля пачатку паўнавартаснага ўварвання Расіі ва ўкраіну. У мяне пытанне, а ў Беларусі тое ж самае таксама, вось пакуль бомбы не пачнуць не адбудзецца, ці у нас ўсё ж такі ёсць іншы шлях? Мы, па-перш, не можам наперад сказаць, што ў Беларусі адбудзецца, але можам проста паглядзець на украінскі досвед. І першая тут штука гэта тое, што Кіеў не стаў пераважна украінамоўным у нейкі адзіны момант. Як чалавек, які ў Кіеве бываў рэгулярна на працягу 2010-х і ў 2020-х таксама, і тым ліку ў 2023 бываў у Кіеве. Да, магу сказаць, што гэта паступовы пераход, проста ёсць такія штуршкі, да, пасля якіх як бы колькасць узрастае, там колькасць украінскай мовы, або адсотак украінскай мовы узрастае хутчэй. Але калі мы кажам пра Кіеў пачатку 2010-х, тут што важна, у людзей усё адно адукацыя была па-украінску, і яны пасіўна спажывалі шмат контента па-украінску. Па тэлебачанні, па радыё, у кніжках і гэтак далей. То бок нават калі ў вас мова нейкіх бытавых размоваў руская, то нейкі больш складаны контент вы таксама спажываеце і па-украінску. Што гэта значыць? Гэта значыць, што ў сітуацыі, калі вы захочаце перайсці і ў побыце таксама на украінскую, у вас для гэтага проста будзе больш патэнцыялу і больш магчымасцяў. Таму што вы гадамі хаця бы фонавай, хаця бы пасіўна спажывалі украінамоўны контент, украінамоўную інфармацыю. Вось я думаю, што Кіеў гэта такі ідэальны прыклад білінгвізма, калі усе людзі у добрай ступені валодаюць абедзвюма мовамі. І таму у сітуацыі, калі сімвалічная каштоўнасць украінскай мовы падвысілась, а прэстыж рускай мовы панізіўся, яны могуць досыць хутка ўзяць і перайсці. Калі мы глядзім на сітуацыю больш моўна русіфікаваных гарадоў, напрыклад, Харкова, я не бываў у Харкаве ў 23-м годзе, але з таго, што я чую, то шмат людзей стараецца і пераходзіць на украінскую мову. Аднак проста чуваць, што людзі не так даўно пачалі. Яшчэ ў 21-м годзе Харкаў быў рускамоўным пераважна. Ва ўсякім разе, калі ты на вуліцы слухаеш, як людзі між сабой размаўляюць, яшчэ быў рускамоўным. У Кіеве кожны год можна было чуваць, што украінскай стае больш і больш, паступова. Ясна, што там пасля Еўрамайдана
быў нейкі скок. Ясна, што і пасля пачатку поўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну яшчэ нейкі скок адбыўся, і так сёння здаецца, што Кіеў на 70% украінамоўны, то бок проста украінскай стала больш чуваць, чым рускай. Што гэта яшчэ можа значыць? Ну, гэта яшчэ можа значыць, што сітуацыі усякія там са стратай мовы і з дамінаваннем рускай, яны не ёсць нейкімі незваротнымі. Калі думаць пра Кіеў 2008 года, да, то ён зусім як рускамоўны. Ва ўсякім разе на вуліцы зноў жа, да, я не хадзіў у школу кіеўскую і не вельмі там часціў нейкі тэатры кіеўскія. Але на вуліцы было амаль толькі чуваць рускую мову, украінскую можна было пачуць, але не так часта. Сітуацыя памянялась усяго за 10 з хвосцікам гадоў, і мне здаецца, што нам гэты прыклад паказвае, што ў Беларусі таксама можа памяняцца вельмі хутка, калі для гэтага будуць нейкія спрыяльныя умовы. Што гэта будуць за умовы, або што это павінны быць за умовы, я думаю, што лепш не спекуляваць у гэтым падкасце. Зразумела, сапраўды, лепш не спекуляваць нідзе і ніколі, што ж мы спекулянты ці хто мы. Наконт адукацыі, калі яшчэ у 90-х у Гродні было некалькі школ беларускамоўных, цалкам беларускамоўных, а зараз тут людзі змагаюцца за кожны беларускамоўны клас, і яны ёсць там у 2 школах літаральна, увогуле такая магчымасць, таму што ёсць падручнікі, ёсць педагогі, якія могуць выкладаць па-беларуску. Но гэта, канешне, ўсё вельмі сумна. І, скажем так, я вучылася у рускамоўнай школе, як абсалютная большасць беларусаў, таму што давайте паглядзім на статыстыку. І праблема ў тым, што, падавалася, так пачытаеш потым кніжкі, паслухаеш еўрарадыё, і неяк у сябе гэтая мова недзе ўсплывае з падсвядомасці, а не халеры, таму што калі ты хочаш весці больш-менш нейкія інтэлектуальныя размовы, табе вельмі не хапае элементарнай школьнай праграмы, калі ты ўсе гэтыя перпендыкуляры, азімуты і прыметнікі вывучала на рускай мове, і ты просто такая, а як там элементы Менделеева называюцца, вось гэтыя таблічцы, як яны там называюцца па-беларуску, халера іх ведае. З іншага боку, я памятаю, калі я была яшчэ ў 7 класе, у 8, калі там хімію пачынаюць вучыць, і я прыходзіла да бабулі, нешта мы з ёй размаўлялі, і я кажу, вось мы там па хіміі праходзім аксіды. І яна такая, што вы праходзіце? Я кажу, аксіды. А ў мяне бабуля, вельмі разумная, адукаваная жанчына была, інжынерка. Яна такая, гэта што, гэта вы окіслы цяпер так называеце? Мы гэта называлі окіслы, яна вучылася ў беларускамоўнай школе. І я ў той момант яшчэ зразумела, наколькі важна вось гэта элементарная школьная адукацыя, як гэта лікбез проста вось па ўсіх сферах жыцця, наколькі яно сапраўды важнае, наколькі яно перадумоўлівае увогуле тое, як вы будзеце весці размовы пра аксіды ці окіслы ў сваім жыцці. Але ці кожны дзень мы размаўляем пра хімію, або матэматыку. Тут я вось думаю пра то, як выкладаецца ўвогуле беларуская мова зараз у школе. Я не вельмі ведаю. Я ведаю. З таго, што я чую, гэта табе даецца нейкі мастацкі твор, напісаны па-беларуску, ты сядзіш і са слоўнікам там яго перакладаеш. Але пры гэтым цябе не вучаць, як каву ў кавярні замовіць па-беларуску. Таму мне здаецца, што тут еўрарадыё умоўнае, ці там нейкія іншыя экстрэмісцкія медыі беларускія, яны важныя, таму што яны кажуць пра штодзённае, яны асвятляюць тыя тэмы, якія нас цікавяць рэгулярна. Мяне, напэўна, табліца Менделеева пасля школы, можа, нейкія лічаныя разы цікавіла. Выкладанне дакладных навук на той ці іншай мове, яно, канешне, важнае, але магчымасцю ўзаемадзейнічаць у побыце, яно ўсё ж можа больш першачарговае некае. У гэтым плане проста спажыванне СМІ па-беларуску, забаўляльнага контента па-беларуску. Як наш падкаст, падпісвайцеся. Так, вось яно ў тым ліку і для авалодання, потым некай тэрміналогіі дакладных навук стварае больш важны падмурак, чым калі вы вучылі хімію па-беларуску, але не ведаеце, як там вось кавы замовіць уласна. Напэўна, калі можаце сабе крышку окіслаў замовіць, то і з кавай, можа быць, дадзіце рады, хаця я не ведаю. Дык і вось не факт. І мне здаецца, што
гэта такая штука, якую я нават сустракаю сярод студэнцтва, да, таму што яны ходзяць в універсітэт і бачацца са сваімі равеснікамі, і у іх мова тусоўкі або мова інтэлектуальных нейкіх гутарак можа якраз быць беларускай, там ім хтосьці з выкладчыкаў па-беларуску слайды паказвае, але потым яны ідуць у бар, і ў іх там гэты слой неяк адпадае, таму што ў нас вольны час адбываўся заўсёды па-руску. А калі пра гарадскіх казаць, усякія там словы мы не ведаем, да, як усякіх дзіцятак розных жывёл назваць, да, ну гэта ж беда. Для многіх, хто нават беларускамоўныя, перакласці на беларускую словы кшталту жеребёнак, цялёнак. Цялё. Да, ну вось, да вас-то няма пытанняў, конечно. Прабачце, у мяне Так просто само, гэты да. мой сіндром выдатніцы, ён былі зараз, ён такі залаты медаль, вось ён тут трусіцца. А многія, хто лёгка з вамі паразмаўляе пра архітэктуру, культуру, палітыку, музыку, яшчэ штосьці там па-беларуску, пры гэтым не будзе ведаць, як скаціну якую назваць. Ты посмотри на эту скотину. Я не ведаю, хто вам распавядаў пра такі стыль выкладання беларускай мовы ў школах. Мне падаецца, наадварот, у нас праблема якраз была ў тым, прынамсі, калі я вучылася, што нам выкладалі беларускую мову так, як быццам бы гэта наша мова штодзённай камунікацыі, а нам трэба зараз проста правапіс вывучыць. Зразумела, што з гэтым былі пэўныя складанасці, таму што як ты вывучыш граматыку, калі ты не разумееш палову лексікі, якая ў цябе тут у практыкаваннях напісаная. І я памятаю, што там яшчэ як яны бяруць звычайна для практыкавання нейкія цытаты з мастацкіх твораў. Что там за творы «Война, вёска, партызаны». И я памятаю, что я сидела, я пераписывала чисто механично, а потом я сидела и разбиралась, а где тут увогуле денег, а где тут выказник, я не разумею, про что говорится в этом сказе. Это при том, что, як вы зразумели, у меня які беларускамоўны бэкграунд уже был перед тем, як я ў школу пайшла. Асабліва з гэтымі з мастацкімі творамі, божа, творы па беларускай літаратуры, гэта калі вам задаюць нейкае зноў жа з катэгорыі «Вайна, вёска, партызаны», ты сидзіш, читаешь, і ты разумееш, што ты просто палову слоў не разумееш. І ты думаеш, ну, пэўна, гэта я дурная, ці то лыжы не едуць, ну, пэўна, я дурная, я не ведаю беларускую мову, капец. А потым да цябе неяк пачынае дахадзіць, што гэта проста апісанне нейкіх сельскагаспадарчых прылад у цябе на 2 абзацы. Гэтыя сельскагаспадарчыя прылады ты ў вочы не бачыла, і ўвогуле гэта нейкія рэгіяналізмы, гэта так яны на Палесе называліся. І вось таму ты не разумееш, што яны там баранавалі, гэтыя героі галоўныя. Гэта таксама вялікае пытанне, як навучыцца выкладаць беларускую мову, беларускую літаратуру нейкім іншым чынам з улікам таго, што, пэўна, божа, даруй, маё пакаленне, гэта нейкае апошняе пакаленне, яшчэ і ў маіх умовах, што я амаль з вёскай, я не з горада. Што ў мяне была гэтая камунікацыя з бабулямі, з дзядулямі, для мяне вось гэта качанё, вось гэта шчанё, гэта было проста натуральна. То бок я гэта не з падручніка вывучыла. Ну так, калі ў нас сёння большасць беларускамоўных ужо, напэўна, у гарадах жыве, вось, прычым это нават не гарады Беларусі. Станам на сёння. Не толькі ў гарадах Беларусі, да, жывуць гарадскія беларускамоўныя, але так ці іначай у гарадах. І, напэўна, з улікам гэтага і мы і выкладаць неяк гэта ўсё мусім. Калі думаць пра качанё і жеребё, да, зноў жа пытанне, наколькі гэта важна для таго, каб у горадзе там не чулі ці бачылі беларускую. Ну, мабыць, не так важна. Сёння там важней усякія паслугі, да, і тавары умець назваць па-беларуску, каб у супермаркеце людзі ведалі, што і як замовіць, да, або што і як адшукаць. Пэўна, выснова ў нас такая, што з беларускай мовай сітуацыя ў гарадах увогуле і ў Гродні, ў прынцыпе, не настолькі жудасная, як мы маглі б падумаць. Усё ж такі ёсць праменьчыкі надзеі. І гэта, напрыклад, Украіна нам паказвае, як можна ўзяць і перайсці цягам некалькіх гадоў. І абы ў нас была магчымасць рабіць контент пра хімію, фізіку, урбаністыку на беларускай мове, і там у вас хочаш не хочаш, а з'явіцца недзе на падсвядомасці гэты неабходны вакабуляр, і будзеце вы пасіўна валодаць беларускай мовай у той ступені, каб потым узяць і пачаць размаўляць на ёй у нейкі момант. Вось, а калі вам цікава, як замаўляць каву ў кавярні, то падпішыцеся на тык-ток Лізы Ветравай, яна там увесь час распавядае, як замовіць каву ў кавярні. Замовім гарбату, просто скажы, я буду гарбату. Я гарбаты. Вось, а мы тут зноў пра нейкія складаныя урбаністычныя пытанні, антрапалогія, што яшчэ. Спадар Андрэй, на што трэба падпісацца з вашай беларускамоўнай дзейнасці? У вас нават песні ёсць па-беларуску. Ну,
песні па-беларуску ёсць у гурта Вапна. Вось, а так у Менскай урбаністычнай платформы зараз аднавілася дзейнасць часопіса, і ў нас выходзяць розныя цікавыя артыкулы. Таму вось можна пагугліць Менскі урбаністычны. Гэта тэлеграм-канал, у якім з'яўляюцца спасылкі на нашы артыкулы, каментары да ўсякіх іншых урбаністычных навін. І яшчэ можна, уласна, на сам сайт перайсці, Менск Urban Space. У інстаграме мы таксама ёсць. А яшчэ падпісвайцеся на наш падкаст, стаўце лайкі, зорачкі, ўсе астатнія прыемныя адзнакі і памятайце, што хутка мы з вамі пачуемся і пачуемся менавіта па-беларуску. Набывайте поездки.